Усім прывітання, гэта талаковы эфір, сумесны праект Еўрарадыё і сайта talaka.org пра краўдфандераў людзей, якія з нашай з вами дапамогай хочуць зрабіць лепшым жыццё вакол іх саміх і жыццё Беларусі. Сёння ў нас праект з Гродна. Не часта мы увогуле ў нашу студыю трапляюць людзі, якія займаюцца краўдфандынгам за Менскай кальцавой, але так ці інакш Гродна, сайт Гродна Лайф запусціў краўдфандынгавую кампанію і пра яе нам раскажа рэдактарка спецпраектаў гэтага сайта Ірына Новік. Прывітанне, Ірына. Прывітанне. Распавядзіце нам перш, чым мы засяродзімся менавіта на краўдфандынгу, пра сам сайт Гродна Лайф. Я так разумею, што ён не такі стары, абсалютна, да? І на фоне там іншых канкурэнтаў яго біяграфія нават яшчэ і зусім недоўгая. Вось, але тым не менш шуму ён у Гродні робіць добра. Ну, я думаю, што ён не толькі ў Гродні робіць шмат шуму, і як апроч шуму ён таксама шмат чаго робіць. Асабліва, калі нават вы запрашаеце нас на свае эфіры. Ну, насамрэч, вы і маеце рацыю, і трошкі не маеце рацыю, бо у сайта Гродна Лайф гісторыя вельмі даўняя. Налічвае ўжо больш за 100 гадоў. 100 гадоў? Амаль што 110 гадоў. Яшчэ інтэрнэта не было. Ну, не, куды інтэрнэту да Гродна Лайф. Так, 10 гадоў, нават трошкі больш ужо, але раней мы працавалі пад брэндам «Твой стыль». Вось. А пасля ўжо, калі свой стыль знайшлі, і ўсіх, каго маглі навучыць у Гродні пісаць, рабіць відэа і ўсё астатняе навучылі, то вырашылі, што пора і самім рабіць больш прафесійны навінавы прадукт і зрабілі рэбрэндынг, сталі Гродна Лайф. А сайт канцэнтруецца на мясцовых навінах, так? Так, мы хочам стварыць такую алічбаваную версію горада. То бок усё, што ў горадзе адбываецца, пачынаючы ад таго, што кацяня перабегла дарогу, і сканчваючы тым, што недзе там карупцыйныя жахі адбываюцца, гэта ўсё мае патрапіць на нашы старонкі. Як гарадзенцы сустракаюць гэты намер і хто вашы канкурэнты, ці шмат іх? Як гарадзенцы сустракаюць? Ну, нас сустракаюць заўсёды... Нас нельга не заўважыць, бо мы адзіны рэсурс на гарадзеншчыне, который піша па-беларуску. Вось. І каб не быць такімі ўжо зусім-зусім, можа, незразумелымі, мы год таму пачалі рабіць цалкам 100% рускамоўная люстэрка. То бок мы хочам быць даступнымі не толькі той эліце, которая памятае мову, але і ўсім увогуле, хто жыве побач з намі. Вось. Таму рэакцыі бываюць розныя. Бывае вельмі пазітыўная рэакцыя. Нас вельмі часта людзі проста дзякуюць за нашу працу, за тое, што мы заўважаем звычайных маленькіх людзей, за тое, што мы не абмінаем нейкія праблемы, на которые, можа, іншыя сайты прыплюшваюць вочы. Але бывае негатыўная рэакцыя. Часта кажуць, што чаму вы пішаце, гэтае там, пішыце на там зразумелым языке каком-нибудь, альбо пішыце пра гэта, не пішыце пра тое, чаму вы лезеце, хто вас сюды клікаў. Ну, розная бывае рэакцыя, але у любым выпадку мы не застаёмся незаўважнымі. Адлічбаваны горад — гэта таксама і мінуўшчына, ці ўсё ж такі канцэнтрацыя на тым, што адбываецца тут і зараз? Мінуўшчына — гэта наша такая любоў, ад которой мы не адмовімся, і хіба, можа, калі чалавек любіць свой горад, сваю мінуўшчыну, то ён прыходзіць да нас у першую чаргу. Вось. І шмат нашых праектаў таксама звязана з гісторыяй горада, з яго мінуўшчынай. Ірына, вы рэдактарка спецпраектаў. У мяне слова спецпраект, яно асацыюецца з нейкай рэкламнай дзейнасцю, скажем так, да? А вось гістарычныя гэта спецпраекты ці не? Тут ёсць нейкая мяжа? Ой, ведаеце, мы ж такое маладое медыа, і для нас правілаў нейкіх такіх пэўных няма, таму мы як хочам што-небудзь назваць, так і называем. У прынцыпе, спецпраектамі у нас называецца ўсё, што не лезе ў які-небудзь фармат прывычны. Вось калі хочацца там, не ведаю, нагой пачасаць за вухам, то гэта спецпраект. І ён можа быць і рэкламным, і такім вельмі сацыяльным. Вось, то бок гэта не абавязкова пра грошы, хаця, конечно, мы стараемся прыцягваць у спецпраекты нейкіх фундатараў таксама. Ну, давайте падыходзіць крыху да самого краўдфандынгу. Праблема фармулюецца так. Жыхары горада Гродна маюць абмежаваныя магчымасці чытаць якасныя навіны і гісторыі па-беларуску. Вось гэта
ну, Гродно Лайф патрэбная падтрымка, каб выправіць сітуацыю. Вось гэта удакладненне па-беларуску. Яно вельмі істотнае. Калі б вы былі рускамоўным ресурсам, ці патрэбная была б вам такая краудфандынгавая падтрымка? Ці не выпадкова тут акцэнт якраз на беларускасці? Акцэнт абсалютна не выпадковы, бо беларуская мова, яе захаванне і прасоўванне ў сучасным жыцці гэта частка нашай місіі. Сёння няма дэфіцыту ў навінах, і па-руску можна прачытаць все, што заўгодна, пачынаючы ад самага жоўтага да нечага вельмі афіцыознага. А вось пайдзі навіны па-беларуску, ну то яшчэ трэба пашукаць. І тым, хто хацеў бы чытаць на роднай мове, мы даём такую магчымасць. А есть адваротны бок медалі гэтай, што тых, хто хоча чытаць навіны па-беларуску, менш, чым рускамоўных людзей, спажыўцоў інфармацыі і... Ну вот. Ну такая зразумелая пастаноўка пытання насамрэч. Ведаеш, але калі ніхто не будзе прапановы, то не будзе і попыту. Калі людзі будуць ведаць, што недзе тэарэтычна можна знайсці навіны, то яны іх знойдуць. Пачуюць недзе, пабачаць недзе і прыйдуць да нас. А калі проста пакінуць іх у вакууме, то гэта неяк нават несправядліва, мне здаецца. То бок першы, ну ці адзін з важных сэнсаў краудфандынгавай кампаніі, якую мы абмяркоўваем, гэта падтрымка місіі Гродно Лайф і часткі гэтай місіі, якой з'яўляецца несці менавіта беларускае слово. Да? То бок, пішучы па-руску, можна было б, відаць, і зарабляць больш, і быць з большай колькасцю чытачоў, але паколькі ёсць разуменне такой місіі, ёсць і як бы неабходнасць у падтрымцы. Прыкладна так, прыкладна так, але ведаеш, мы ж не абмяжоўваем і рускамоўных нашых чытачоў. У нас цалкам 100% ўсе матэрыялы перакладаюцца. То бок мы, нашы журналісты, робяць кожны дзень удвая больш працы, чым звычайныя журналісты. Бо яны пішуць свае матэрыялы на 2 мовах. Вось, то бок і гэта патрабуе пэўных высілкаў, гэта патрабуе пэўнага часу. Ну і, конечно, мы так можам думаць і так спадзявацца на тое, што нехта гэта можа ацаніць і падтрымаць журналістаў матэрыяльна ў тым ліку. Яшчэ адну вельмі цікавую знайшоў рэч у апісанні вашай краудфандынгавай кампаніі. Там шмат, якую канкрэтна, ну-ка. Нашы чытачы змогуць уплываць на контент. Права абсалютна эксклюзіўнае. Якім чынам гэта можа быць рэалізавана, і вы плануеце, ці ўжо рэалізавалі гэтае абяцанне? Ведаеш, па-першае, нашы чытачы — гэта нашы героі. Людзі часта прыходзяць да нас, і мы проста не стамляемся здзіўляцца таму, якія класныя людзі нас чытаюць. І проста вот кожнага можна заплюшчыць вочы, тыкнуць пальцам і абавязкова патрапіш у героя. То бок, уласна, нават сваім фактам існавання яны ўплываюць на контент. І калі людзі бачаць, што журналісты да іх ставяцца па-людску, яны, праўда, вельмі шмат расказваюць. Вельмі кранальных гісторый шмат, которые у нас з'явіліся, проста таму, што людзі прыйшлі ў рэдакцыю з намі пазнаёміцца. Канешне, яны расказваюць пра нейкія свае праблемы. Нешта нельга вырашыць, нейкія там, вось зараз у нас праблема шумяць матацыклісты, то бок пасля поўначы ездзяць, а ў нас цэнтр гэта жылы раён таксама, і людзі прыйшлі да нас. Людзі прыйшлі, дапамажыце скласці петыцыю, дапамажыце звярнуцца да кіраўніцтва горада, вось так. Калі маладыя гісторыкі хацелі, каб гістарычныя назвы вуліц былі ў гарадскім асяроддзі, таксама як бы да нас прыйшлі, і мы разам пісалі гэту петыцыю, каб паўплываць на лёс горада, каб нешта змяніць. І вось зараз ужо ёсць гэтыя шыльды гістарычныя. І гэта не адзіныя такія прыклады. То бок рэальна мы нешта робім, каб змяніць не толькі лічбавую прастору, а змяніць фізічную прастору вакол сябе. То бок людзі, яны вераць, што з дапамогай журналістаў яны змогуць вырашыць нейкія свае праблемы. Так. А журналісты, яны самі вераць у свае магчымасці? Бо мне, як журналісту, вельмі шмат усякіх розных рэчаў зразумела з разраду, у якой краіне мы жывем. Ой, у нармальнай краіне мы жывем. Мы жывем у краіне, дзе людзі вераць журналістам і спадзяюцца на іх дапамогу. І людзі то спадзяюцца. А магчымасці журналістаў на гэтую дапамогу дагрукацца да уладаў, яны ёсць у вас, прынамсі, у Гродні? Ну, ведаеш, мы падыходзім з такога пункту гледжання, што рабі тое, што можаш, і хай будзе тое, што будзе. Вось, то бок мы не будзем пасаваць перад нейкімі цяжкамі,
цяжкасцямі, але, канешне, мы разумеем, што у нас няма чароўнай нейкай палачкі, і мы не можам паабяцаць, што мы вырашым прямо так, развядзём рукамі любую праблему. Ну так. Ну, ведаеце, мне ў гэтым плане заўжды дзіўна, што некаторыя праблемы, якія падаваліся невырашальнымі, вырашаюцца вельмі лёгка, а некаторыя, здаецца, лёгкія, знаходзяць там вот нейкія вот такія, ну, нейкі супраціў, якога як бы і не было бачна. Ну, наше жыццё поўнае сюрпрызаў. Абсалютна непрадказальнае, да. Конечно. І ў выніку не вырашаюцца. А што яшчэ цікавага я знайшоў у гэтай краўдфандынговай кампаніі? Заўжды мы ў праграме аналізуем падарункі, якія прапануюцца тым, хто ахвяруе нейкія грошы. У вас падарункі рознага памеру, і чым больш ахвяравання, тым больш лагічна, так. Вы думаеце, што это лагічна, але іншыя людзі кажуць, што не, падарунак мусіць быць аднолькавы за кожнае ахвяраванне, каб проста чалавек вырашаў, колькі ён хоча ахвяраваць, не сыходзячы з таго, што яму падараць, а сыходзячы з таго, вось як яго сэрца і розум падкажуць. Вы ўсё ж такі вырашылі рабіць чым большае ахвяраванне, тым больше падарункаў. Але так можна ў мінус ісці ў пэўным этапе. Вы пралічвалі што-небудзь там. Фірмовы кубак за 10 рублёў. Можа, кубак даражэй каштуе. За 10 рублёў у месяц. Вы ж не забываеце, што ў нас не проста так краўдфандынгавая кампанія на некую адзіную падзею, што мы просім людзей рэальна падпісацца на нас, як яны заўсёды, альбо там іх мамы, ці таты, ці бабулі, дзядулі падпісваліся на некую там раёнку ці гарадскую газету. То бок вось жа ў чым фішка, што мы не просім вось адзін раз, мы просім стаць нашымі сябрамі, сябрамі нашага клуба і падтрымліваць нас рэгулярна. У гэтым наша унікальнасць. То бок той, хто ахвяруе 5 рублёў, ён ахвяруе не проста 5 рублёў, а 5 рублёў за месяц. Штомесяц, так. А як гэта тэхнічна рэалізавана? Гэта трэба кожны месяц не забыцца зайсці куды-небудзь і, ну, куды-небудзь там клікнуць, ці ўсё аўтаматычна робіцца? Не, ведаеш, на талаце ёсць аўтаматычная падпіска, і проста кожны месяц здымаецца пэўная сума, вось якую чалавек выбраў. Яе можна змяніць, там павялічыць ці паменшыць, але гэта робіцца аўтаматычна, проста дасылаецца ўжо паведамленне там на телефончик ці яшчэ куды, што вось гэты плацёж у цябе ўжо паспяхова адбыўся. Мне заўжды было цікава, ці можна неяк адпісацца ад гэтага? Можна, конечно, ёсць і такія варыянты, так. Але мы не клюдзімся, калі нехто адпісаўся, напэўна, мае нейкія пэўныя прычыны. Потым падпішацца яшчэ раз, нічога. Абсалютна розныя бываюць абставіны. Далей аналізуем. 30 рублёў, ну, ўсё, што за 20 рублёў вы атрымліваеце, плюс кніга. А што за кніга? Ой, кніга. Ну, тут не напісана. Кніга – гэта таксама наш праект, на который мы збіралі грошы на краўдфандынгу. І вось гэта быў адрозны ад падпіскі праект. На іншай пляцоўцы мы збіралі. Гэта кніга, которая склалася з успамінаў сталых гарадзенцаў, которым зараз вось па 90, там плюс-мінус пару гадоў. Кніга іх успамінаў, яна называецца «Горад адзін. Успаміны розныя». Наш журналіст Руслан Кулевіч збіраў гэтыя ўспаміны цягам больш чым года. Яны ўсе былі апублікаваныя на сайце, але пасля мы іх сабралі і выдалі ў папяровай кніжцы. І ведаеш, гэта проста такі натхняльны прыклад краўдфандынгу, ад которага мы яшчэ зараз не адышлі, хаця ўжо паўгады. Кніжка ўжо вытрымлівае 3-й наклад, вось перавыдаецца, яна прадаецца ў Мінску, яна прадаецца ў Гродні. Люди приходят до нас у редакції, люди приходять до Руслана, передаюць яе з рук у руки, прыязджаюць вось з Польшчы. Просто гэта нейкі феерычны поспех, который... Таму я нават дзіўлюся, што ты не ведаеш, што ў нас за кніга выйшла. Я думала, ўжо ўсе ведаюць. Вось та кніга, про якую вы гаворыце, ляжыць у мяне там на столе ў редакцыі. Я калі быў у Гродні, зайшоў да Руслана. Я ж думаю, да, я думаю, што не можа быць, каб не ведалі. Вовля Руслан, мне здаецца, гэта візітоўка вашага сайта. Я пра яго даведаўся, калі зразумеў, што нейкі чалавек ездзіць па Гродна на ровары і збірае навіны. Просто это абсолютно феноменальна. Я у наше стагоддзе, у наш час интернета и всего вот этого вот, человек ездить по городу и збирая навіны на ровары. Это было и как бы весело, и
абсолютно круто, Ага. да, у той же час. Ну так, так. Руслан гэта тое шыла, которое не ўтоіш у мяшку. Вось правда, гэта такі дыямант нашай рэдакцыі. Мы вельмі ім ганарымся і радыя, што ён з намі А іншыя працуе. журналісты яны не раўнуюць, таму што вот ёсць Руслан, якога ну ведае там большасць, асацыюе з Гродно Лайф, а ўсе астатнія ну як бы атрымліваюцца у цені ці. Ой, ну не, як бы у кожнага журналіста ёсць пэўная некая свая аўдыторыя, але, конечно, мы разумеем, што ўсё гэта камандная праца. І нават тое, што вось Руслана больш відаць, гэта як у айсбергу, ведаеш, вось траціна відаць там ці некая чвэрць зверху, але гэта не значыць, што на гэтым ўсё сканчваецца. То бок для таго, каб вось гэты выбітны прыклад стаў магчымым і відочным, безумоўна, зразумела, ёсць вялікая і праца калегаў, і праца адміністрацыйная, такая арганізацыйная, таму гэта проста частка нашай каманды. Вось і ўсё. Далее аналізуем падарункі. Ну, з Русланом все зразумела. Так. Няхай Руслана мы будзе. нікому не падарым. Не спадзявайцеся. Мы не прэтэндуем пакуль. Так. Значыцца 50 рублёў за месяц майка з аленем Лявоном. Лявоном. Што за алень Лявон? Алень Лявон гэта наш такі Талісман, спецпраектик, гэта наш талісман, маскот, як хочаце яго можна назваць. Наш самы першы спецпраект гэта была турыстычная карта. Яна вось ёсць у нас на сайце, і туды можна зайсці, па ёй пахадзіць, яна адмалявана цалкам нашай дызайнеркай. І таксама гэтая карта ёсць у папяровым варыянце. Дарэчы, паперку гэту лісцік можна скласці, і атрымаецца выява аднаго з палацаў, палаца Сапехаў, который амаль ужо весь разбураны, толькі частачка яго захавалася. Вось гэта малюнак, гравюра там 18-х, здаецца, стагоддзя. Вось, то бок мы стараемся рабіць нейкія фішачкі, і вось гэты Лявон, гэта той самы гід, который водзіць гасцей па гораду. Чаму мы выбралі аленя менавіта нашым талісманам, бо на гербе горада ёсць алень святога Губерта, у которага паміж рагоў крыж. І вось мы придумалі такую легенду, што у гэтага самага аленя, напэўна ж, былі таксама нейкія нашчадкі, і да нашых часоў вось дажыў адзін з іх, і гэта алень Лявон. Так, Вось. ну вось набіраю алень Лявон, Так. адразу трапляю на сайт Гродно Лайф. Ага, Вось, але тут так, ужо, так. ведаеце, У менавіта... аленя ўжо вялікая гісторыя, Да, цэлая біяграфія ў яго ўжо ёсць. Так. Менавіта самога аленя я тут, дарэчы, не бачу, але бачу шэраг артыкулаў гістарычных. Ну, А ты вось, адкрывай калі любы, націснуць там на ён будзе. Карцінкі аленя інтэлігентнага выгляду такога у пенсне і з бабачкай Мятлікам. А калі гэта было? Хто гэта прыдумаў? Наколькі жывы гэты зараз вобраз? Не ведаю, ці спрабавалі вы у офлайн выйти з ім, бікборд усталяваць там з аленем Лявоном? Ці былі такія гісторыі? Так. Ужо аленю нашаму другі годзік ідзе, ён уже такі дарослы. Вось, і алень у нас пастаянна жыве ў гарадской прасторы. То бок ён быў на такіх гарадскіх сетилайтах. Вось, і гэты сетилайт доўга стаяў у горадзе, спачатку на вуліцы Горкага, потым у самым цэнтры на Ажэшка, і там была выява аленя Лявона, і такі надпіс «Супакойся і чытай па-беларуску, Гродно Лайф». Так, менавіта вось гэтая адсылка пазнавальная, которая вось выклікае лёгкі гумар, такую, як бы, адчуванне свойскасці, вось, і як бы мы казалі, што нічога тут няма страшнага, подними руку, резко опусти і пачытай хорошыя навіны ў нас на сайціку. Вось. І, конечно, алень, ён заўсёды прысутнічае на нейкім нашым мерчы. Вось зараз мы выпусцілі новы шэраг мерча, гэта кубачкі, торбачкі і яшчэ новыя футболкі, іх нават няма на сайце Талакі пакуль што, але там у нас такі цэлы набор смайлікаў з аленем, і ён называецца «Які ты сёння». І як бы на прыкладзе вось гэтага аленя там усе варыянты эмоцый адлюстраваныя, пачынаючы ад там радасныя, вясёлыя, сумныя, па 500 і гэтак далей, то бок все беларускія эмоцыі ў аленях Лявонах. Вось. І таксама выява аленя ёсць на нашых фірмовых цішотачках, і прыходзілі нашы падпісчыкі, прасілі, што вось я хачу цішотку менавіта
гэта з Заленем Лявонам, Хочуць, вы і стварылі яны нейкі гэта такі атрымалі. Так, прадукт так, так. запатрабаваны. Так. Ну, не сакрэт, што частка вялікая вельмі поспеху краўдфандынгавай кампаніі заключаецца ў тым, наколькі актыўна людзі, якія займаюцца кампаніяй, прыцягваюць да яе ўвагу. У вашым выпадку, калі гаворка ідзе пра штомесячную падпіску, то бок кампанія не сканчаецца, да, недастаткова там месяц адбамбіць, да, і вот пад канец ёсць нейкі вынік і можна расслабіцца, да, гэта, відаць, удвая важна. Што вы робіце, як вы спрабуеце звярнуць увагу вось менавіта на гэтую магчымасць зайсці на талаку, ахвяраваць грошы для Гродна Лайф? Ну, мы ўсім гэта расказваем, і падаецца, што ўсе ўжо пра гэта ведаюць. Вось мы кожны раз, калі выходзіць нейкі новы мерч, калі выходзіць нейкі новы візуальны прадукт, мы, конечно, кажам, што яго можна атрымаць праз краўдфандынг. Калі мы арганізуем нейкія сустрэчы, экскурсіі, прагляды, мы заўсёды кажам, што нашы падпісчыкі прыйдуць бясплатна паўдзельнічаюць у гэтых мерапрыемствах, таму што як бы мы ўжо маем іх падтрымку ў выглядзе вось гэтай клубнай падпіскі. Конечно, мы стараемся рассказать про тое, что як круто быть нашим сябрам, и реально мы проводим некие цікавые рэчы, на которые люди приходят. Вось мы недавно глядели разом кино про тое, як дзялілі трон, апошнюю серію серіалу. Ну, так. Так. Да нас кожны мог прийти, помахать мячом на фоне нашага лагатыпа і там попіць гарбаткі з нами. Вось. Ну, то бы круто было. Вы робіце такія сустрэчы з чытачамі, са сваёй аўдыторыяй. Так. Мы хочам зазірнуць у вочы кожнаму нашаму чытачу. Наколькі паспяховая вось гэтая кампанія? Я скажу, ізноў жа выкажу сваё меркаванне. Усё ж такі пакуль я не вельмі-то веру у Беларусі, у гэтую мадэль падпісчыкі, платны контент для медыяў, нягледзячы на тое, што наша Ніва спрабуе яе рэалізаваць. Ну, часам там анекдатычныя сітуацыі з тым, якія навіны хаваюцца за пэйволам, часам, ну, я не ведаю, наколькі яны задаволеныя той статыстыкай, якая ў іх ёсць, вось, але яны працягваюць, да, мы не вырашаемся на такое, да, з нашым контентам і нашымі навінамі. Наколькі задаволены вы тым, як гэта ідзе, наколькі гэта атрымліваецца? Ага, ну вот глядзі. Па-першае, мы пачалі працаваць з аўдыторыяй, збіраць грошы на краўдфандынгу на год раней, чым наша Ніва. І калі мы вось думалі, якую выбраць тэхналогію, якую выбраць стратэгію збору грошай, то мы вырашылі, што мы не будзем закрываць ад нашых чытачоў ніводнага слоўца, ніводнай літаркі на нашым сайце. У нас усё можна атрымаць бясплатна, бо, ну, можа быць розныя сітуацыі. Тое, што ў некага зараз няма грошай, гэта не нагода, зараз не тая сітуацыя, каб мы нешта хавалі. Вось, то бок гэта такое свядомае наше рашэнне. З іншага боку, ну, таксама журналісты ж маюць там мець на хлеб хаця б нейкія грошы, таму мы вось абсалютна адкрыта кажам, што так, нам патрэбныя гэтыя грошы. І мы іх збіраем. Ну, зараз сітуацыя стала больш цяжкай пасля таго, як змяніўся банк на вось праекце талака. Раней мы збіралі каля 20% патрэбнай сумы, зараз гэта значна менш, ну, там пэўныя тэхнічныя змены, на которые мы не можам паўплываць, яны вось так крытычна адбіліся на сумах, которые мы збіраем. Але ведаеш, я думаю, што ў гэтым ёсць некая будучыня. Я не думаю і нават не хацела б, можа, каб мы працавалі толькі на сабраныя грошы. Мы працуем, мы зарабляем, мы робім рэкламу, спецпраекты, ўсё больш і больш мы досведу ў гэтым набіраемся і ўжо робім такія адметныя, вельмі пазнавальныя матэрыялы. Таму гэта працуе, але мы хочам даць людзям магчымасць быць, ну, прыналежнымі да гэтага праекта таксама. Вось. Я думаю, што для многіх гэта будзе важна. Як думаеце, гэта вось пачуццё прыналежнасці да Гродна Лайф, таго, што, ну, ты сапраўды спрычыніўся да падтрымкі, яно важнае для людзей? Для пэўнай колькасці так. А як бы зрабіць сабе такую амбітную мэту, што мы цэлімся ва ўсіх, ну мы такой мэты не ставім. То бок страляць як з пушкі па вараб'ях, не. Мы дакладна ведаем, дзе наша аўдыторыя, хто яны, якія ў іх каштоўнасці, і мы чакаем ад гэтых людзей падтрымкі. Сябры, я думаю, што з усіх бакоў абсалютна, і вельмі, мне здаецца, пазітыўна мы абмеркавалі кампанію на сайце talaka.org, якую пачало гродзенскае выданне Гродна
Life. Подпіска гэта не просто краудфандинговая кампанія, подпіска, можна падтрымліваць сайт штомесяц. За гэтыя грошы гарадзенцы абяцаюць нам пісаць навіны па-беларуску пра тое, што адбываецца ў горадзе, а таксама асвятляць тое, што адбывалася ў ім раней, не забывацца пра нашу гісторыю. Знайсці гэтую кампанію можна на сайце talaka.org, абсалютна лёгка, там я не ведаю колькі клікаў, а таксама натуральна ёсць спасылка на яе цяпер на сайце Еўрарадыё. Калі вам гэта важна, калі вы адчуваеце, што каштоўнасці такія як беларуская мова, такія як мясцовыя навіны, такія як мясцовая кам'юніці, гэта зараз важна для Беларусі, я думаю, што 5 рублёў дакладна можна ахвяраваць. Да? Можна так. і больш. Ну, власне кажучи, ну что такое 5 рублей, правда? Это один раз в месяц не попить каву. Ну, просто... 2, допустим. Калі нехта п'е танную каву, знаходзіць добре. дзе. Так. Ну, але з іншага боку, 2 рази. Так? Ну, 2 рази, так. А, власне кажучи, приходьте до нас в редакцію 2 рази на місяць, і ми вам нальємо кубик кави. Ось. І ви будете задоволені, і нам буде приємно. Але акрамя гэтага, кубка кавы атрымаецца пачуццё так. супольнасці, да? Атрымаецца датыкнуцца на нечага такога вялікага, як тая справа, якую робіць Гродно Лайф. Так. Я не ведаю, ці можа не залішне пафасна у нас атрымалася ў канцы, але ну як ёсць, так ёсць, да? Ну і застаецца нам, мне здаецца, толькі развітацца. Ірына Новік, рэдактарка спецпраектаў сайта Гродно Лайф, была сёння у нашым талаковым эфіры. Дзякую вам вялікі, Ірына, што вырваліся да нас, што змаглі прыйсці і распавесці пра ўсё пра гэта. Дякую за запрашэнне, да пабачэння, яшчэ пабачымся. На талаку заходзьце таксама. Ну, дарэчы, заходзьце на талаку. У прынцыпе, я думаю, што у нас уже праграма існуе, дарэчы, даволі доўга, і можна ўжо выклікаць тых, пра каго мы распавядалі у канцы мінулага года, пытацца, ну як там вашы справы, што вы рэалізавалі. Праз паўгодзіка якіх абавязкова, я спадзяюся, пабачымся з вамі і падсумуем, да? Як все ж таки праходзіла, як адбывалася гэтая талака. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне, пачуемся на Еўрарадыё.